Дзяўчынка гадзінамі магла стаяць каля радыёпрыёмніка і слухаць арыі з опер. Запамінала песні, каб пасля іх спяваць. У Італіі яе назавуць залатым сапрана, а яна звычайная дзяўчынка з Любаншчыны, якая з дзяцінства марыла пра вялікую сцэну. Сёння ў праграме «Беларусь як песня» размова пойдзе пра ўладальніцу глыбокага, унікальнага голаса, лірыка-драматычнага сапрана Ірыну Шыкунову. І пачнем з тэлевізійнай оперы «Ранак», якую мы адшукалі сярод запісаў 1968 года. Нарадзілася Ірына Шыкунова ў вёсцы Камуна Любанскага раёна. Яе бацькі былі родам з Палесся, а там любяць і ўмеюць спяваць. З дзяцінства Ірына чула цудоўную народную творчасць, і ёй перадаўся гэты песенны дар, гэта прыродная музычнасць. Калі стала вядомай артысткай, кожная сустрэча з мамай не абыходзілася без народных песень. І мамін талент Ірына Шыкунова цаніла болей за свой. Быццам наяве чую песні маці, душэўныя, пранікнённыя, узгадывала артыстка, калі яе маці не стала. Дзяўчына спявала паўсюль, і яе ўзялі ў ансамбль мастацкай самадзейнасці. А пасля заканчэння дзяржынскай школы нумар 2 Ірына паступіла ў беларускую дзяржаўную кансерваторыю без іспытаў. Паслухалі некалькі песень і ўсё, расказвала Шыкунова. Тэатр быў марай майго юнацтва. Цяпер ён стаў маім другім жыццём. Жыццём на опернай сцэне. У 1964 годзе яе прынялі ў беларускі дзяржаўны тэатр оперы і балета. Тут умовы былі больш суровыя, а патрабаванні жорсткія. Салісты Станіслаў Фролов і Васіль Ганчаренко згадваюць тэмпераментнага народнага артыста Казахстана, дырыжора Газіза Дугашева, які нікому не даваў спуску пры пастаноўцы оперы пра брэсцкую крэпасць «Неізвестны салдат». Мы адшукалі гэты запіс з удзелам Ірыны Шыкуновай. Что меня из боя ты вынесла, я упал, ничего не помню, открыл глаза, смотрю
Лічыла хвіліны, што вось-вось падымецца заслона, і музыка перанясе мяне ў іншы свет. Свет маіх гераінь, узгадывала Ірына Шакунова. 30 год на сцэне опернага тэатра, звыш 30 вакальных партый у рэпертуары. Яна прайшла шлях ад стажора да першай салісткі, але адна стажыроўка ёй запомнілася на ўсё жыццё. У 1970 годзе ЮНЕСКО накіравала Ірыну Шакунову на стажыроўку ў Мілан, у вядомы тэатр Ла Скала. У вас, сеньора, залаты голас. Яго вам дала прырода вашай радзімы. Беражыце яго, азначыў маэстра Артура Мерліні. Кажуць, што Шакунова часта сядзела каля вядомай італьянскай оперы ў кавярні, дзе любіў бываць сам Вердзі. Яна валодала італьянскай мовай і вучылася ў лепшых сусветных майстраў опернай сцэны. Па выніках стажыроўкі Шакунова прадставіла дзве складаныя арыі з опер Вердзі, Травіата і Отелло. Бедняжки, как сердце мучительный стон. Он был рожден для борьбы и славы, не для любви. У 1972 годзе, пасля вяртання з Мілана, Ірыну Шакунова чакала званне заслужанай артысткі БССР. Пасля народнай і гастролі па Германіі, Англіі, Фінляндыі, Польшы. У 1976 годзе спявачка прыняла ўдзел у першым усесаюзным фестывалі творчай моладзі тэатраў оперы і балета ў Мінску. Шакунова была сярод лепшых маладых артыстаў усіх саюзных рэспублік, многія з якіх атрымалі сусветную славу. У оперы Чайковскага яна выконвала галоўную ролю Іаланты разам з тбілісцам Мжавалам Бдзівані і адэсітам Анатоліем Бойкам. Але мужа Уладзіміра Генералова знайшла ў сваім тэатры оперы і балета. Уладзімір прыехаў у Мінск з Масквы, бо там не знайшлося жыллёвай плошчы. Да таго ж у беларускім тэатры працаваў яго старэйшы брат. Часта Ірыне і Уладзіміру прапаноўвалі вядучыя жаночыя і мужчынскія партыі ў адных і тых жа операх. Але мы паслухаем арыю Тацяны ў выкананні Ірыны Шакуновай з партнёрам па сцэне Аркадзем Саўчынкам у ролі Онегіна. Онегин, я тогда моложе, да лучше, кажется, была, и я любила вас, но что в вашем сердце я нашла? Какой ответ одну
и любовь, и нынче, Боже, стынет кровь. Как только вспомню взгляд холодный и эту исповедь, но вас я не виню. В тот страшный час вы поступили благородно. Вы были правы предо мной, когда не правда ли в пустыне? Вдали от суетной молвы я вам не нравилась. Что же ныне меня преследуете вы? Зачем у вас я на примете? Не потому, что в высшем свете теперь являться я должна, что я богата и знатна, что муж в сражениях изувечен, что нас зато ласкает двор. Не потому, что мой позор теперь бы всеми был замечен, и мог бы в обществе принять соблазнительную честь. Ах, о Боже! Ужель мольбе моей смиренной увидит ваш холодный взор? Затеи хитрости презренной меня терзает ваш упор. Когда б вы знали, как ужасно томиться жаждою любви, пылать и разумом всечасно, смирять волнения в крови, желать обнять вас колени и зарытов у ваших ног излить мольбы, признания, пени. Все, что выразить бы мог. Я плачу. Плачьте, эти слезы дороже всех сокровищ мира. Калі у Ірыны і Владзіміра з'явілася дачка Вольга, то не было магчымасці трымаць няньку, і маладая сям'я брала дзіця з сабой на рэпетыцыі і нават на летнія гастролі. Калі бацькі працавалі на сцэне, за дзяўчынкай глядзелі калегі. Я расла ў тэатры, згадвае Ольга Генералова, таму нават дома напявала ўрыўкі Зары. Сёння яна сама гастралюе з мужам-спеваком Сергеем Гінтаўтам. Такім чынам, гісторыя цыклічна і мусіць паўтарацца, асабліва ў музычных сем'ях. А мы паслухаем оперу «Тарас на Парнасе», пра якую ў сям'і генералавых Шыкуновых і ў сям'і генералавых Гінтаўтаў не раз згадывалі. А ты жанаты? Ёсць і жонка. А ці у вас каханкі ёсць? Такая ўжо ў нас сторонка, что это добра у нас дождь. Вон отсюль! Лайдак, спокусник, вон отсюль, лайдак, спокусник, вон бяжи отсюль, бардей худшей. Ах ты не крутина, лайдак злодей, вось, я тебе скручу табаку, рожном з Парнасу, як собаку. Вон, не крутина, нечиста, вон, из якої фантазії ти тут у нас. Ой, глядись, каштуєш ти дубини, і нос тебе рожному труть. Ой, нос не тут рожному труть, ах ты буйная эра, не ты в крепость залиши. Ты день раб себе. Ой, лайдак. Ой,
Ой, нос мне тут рожому труть. Вон бяжи Всяку отсюль, паншину бардей я кучей. смекаю добро. Ты всякой И управа фантазии, рога. ты тут Я у глядеть нас. знаю. Ты пад'ела ці не? Спускайся, буду кормить. Згадує заслуженая артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Пячынская, як Ірына Сямёнаўна клапацілася пра яе падчас гастроляў у Маскве. Шыкунова была добрай гаспадыняй, і калі стала выкладаць, то іншагародніх студэнтак, што жылі ў інтэрнаце, таксама запрашала да сябе і падкармлівала. Тамара Пячынская ўспамінае, што Ірына Шыкунова заўсёды падвучвала партнёраў, але супернічалі яны толькі на сцэне. Разам працавалі на сівой легендзе Дмітрая Смольскага, і вопытная спявачка інтэлігентна выводзіла калегу ў калідор, каб ніхто не чуў, і казала: «Томачка, у цябе добра атрымліваецца, але трэба лепей. Як трэба спяваць, паслухаем і мы». Мой край, мой светлый рай, забытый Богом. Мой край, спевают верные дороги, уснул чаровный на синих водах. Мой У 1989 годзе Ірына Сямёнаўна пачала выкладаць у Беларускай дзяржаўнай кансерваторыі. Яе вучаніцы сёння самі з'яўляюцца салісткамі тэатры оперы і балета, філармоніі, музычнага тэатра, розных музычных капел. Некаторыя і цяпер працягваюць прыходзіць да настаўніцы за парадамі. Аперэта – гэта размоўны жанр, што не вельмі добра сказваецца на голасе. А Ірына Сямёнаўна падцягне мяне, і я зноў зорка, расказвае яе вучаніца Лідія Кузьміцкая. А мы паслухаем Ірыну Шыкунову ў складзе трыа, якое ўтварае цэлае сузор'е.
Дзе б не была Ірына Сямёнаўна на гастролях, яна заўсёды імкнулася наведаць музеі класічнага мастацтва. У Мілане яна нават пазнаёмілася з сям'ёй вядомых мастакоў Бенуа. Мы часта ўжываем словы класіка, класічны, але не задумваемся, што яны азначаюць. У перакладзе з лацінскай гэта узорны узор. Праца на сцэне Ірыны Шакуновай заўсёды была ўзорнай для калег і вучняў. І яна застаецца ўзорам высокага мастацтва. Вы глядзелі праграму «Беларусь як песня». Да новых сустрэч!